У сакавіку стала вядома пра затрыманне настаўніка фізікі Александра Шыдлоўска. На жаль, затрыманне настаўнікаў, дактароў і іншых людзей сталіся ў Беларусі звычайною з'явай. Але гэтае было адметным. Яго адметнасць у шматлікіх каментарах прапагандыстаў. Яны адкрыта зневажалі настаўніка і заклікалі ўзмацніць рэпрэсіі. Адзначылася тут сумнавядомая Ксения Лебедева. Я радикально, может быть, но в условиях непростой геополитической ситуации по-хорошему за такое нужно отправлять на урановые рудники. Учитель-нацист в белорусской школе в стороне, потерявший в Великой Отечественной каждого третьего, это больше, чем просто диверсия. Што ж такого страшна учыніў гэты настаўнік, што адразу на ўранавыя руднікі, якіх, дарэчы, у Беларусі няма? Оказывается, он признался, что брал удел у протестах 2020 года, падтрымліваў Украіну і быў супраць так званага вайскова-патрыятычнага выхавання ў школах. А яшчэ прымусіў школьніка зняць вайсковую форму, у якой он прыцёгся ў школу. Прапагандыстка тут убачила прыніжэнне і здраду. Унижение патриота, а в особенности маленького патриота, человека, который только формирует свое отношение к миру, к государству и людям вокруг, это предательство. Але ў чым тут прыніжэнне і здрада? У кожнай школе ёсць патрабаванні да формы адзення школьніка, распрацаваныя тымі ж чыноўнікамі. Таму настаўнік меў рацыю, калі сказаў вучню зняць форму. Человек пришел в школу, и в школе есть правила, разработанные в том числе и Министерством образования, и местными локальными актами, которые определяют, что такое форма одежды школьника. Праваабаронцы звяртае ўвагу на яшчэ адзін факт, якого чамусьці не ўлічваюць прапагандысты. Не каждый военнослужащий, который отдал свой долг родине, имеет право после увольнения носить военную форму одежды. Сапраўды, калі афіцеры адпраўляюць у адстаўку, то это можа быць з правам нашэння вайсковай формы, а можа быць без гэтага права. Такім чынам, не кожны былы афіцер мае права яе насіць. Дык што тут казаць пра школьніка? Але Лебедева тут бачыць прыніжэнне значэння ўсяго сілавого блоку. Принижение значимости людей в военной форме и попытка дискредитировать белорусский силовой блок – это заслуживает ада на земле. Потому что из-за таких идиотов несведущие обращаются не к тем идеям, поддерживают войны, геноцид и уничтожение своего народа. Дык можа ідыёт тут нехта іншы? І якраз той, хто незаслужана апранае вайсковую ці іншую форму і прыніжае тых, хто яе носіць. Так можна і міліцэйскую форму на сябе ўздзябурыць і пайсці вымагаць з людзей грошай. Такія выпадкі здараліся. Але можа быць і такое. Вот давайте представим, что завтра в школу придет мальчик или девочка, и на груди будет висеть звезда героя. И что? Мы будем позволять себе, чтобы человек, который не заслужил эту звезду героя, носил, а если мы его заставим снять, то нас надо уволить с работы, потому что мы, не знаю, какие-то антипатриоты. Ну просто глупость. Сапраўды глупства, лепш і не скажаш. Шкада толькі, што гэтае глупство прабралася на галоўныя пасады і спрабуе кіраваць усёй краінай, а таксама прамывае з тэлеэкранаў мазгі цэлай краіне. Я і ў страшным сне не мог уявіць сабе, што зноў могуць вярнуцца сталінскія часы. А яны вяртаюцца ў найгоршым выглядзе. Рэпрэсіі могуць закрануць тых, хто ведаў пра погляды настаўніка, а не данёс. Але ўсё мінае, міне і гэта. А людзі застануцца. І тады не варта будзе лыпаць вачыма і казаць, што, маўляў, я не ведаў, ці я выконваў загад. А рана ці позна адказваць давядзецца. Змейцер Лупач, Белсат.